Вітаю вас усіх з сядзібы жартавання беларусаў Великобритании, дому ЗБВБ. Это мой гонор выступаць тэхнічна гостам гэтай сустрэчы сёння, гэтай вялікай юбілейнай сустрэчы в сягодня нашай найважнейшай брытанскай інстытуцыі. Цяпер перадаю слова спадару Джиму Дингалю, які будзе старшыняваць на гэтай сённяшняй сустрэчы. Продолжим, пожалуйста. Добре, дякую велике, Микола. Добрый день, добрый вечер усім удзельнікам гэтага круглага стола з нагоды святкавання 50-годдзя бібліятэкі і музея імя Францішка Скарыні ў Лондоне. Для мяне сапраўдная асалода бачыць столькі сяброў і прыяцеляў вакол нашага віртуальнага стола. Працоўнай мовай сёння будзе выключна беларуская. Заметьте. Хочу пачаць з маіх прабачэнняў. Па-першае, за памылкі, якія хоцькі-не-хоцькі буду рабіць у беларускай мове. Я ўжо стары, мой мозг не такі, які быў калісьці. Па-другое, прабачце, калі я штосьці прапушчу падчас майго кароткага прадстаўлення кожнага выступоўцы. Па-трэцяе, за тое, што я не змог уключыць усіх тых, хто мае досвед беларускай бібліятэкі з, як бы мовіць, першых рук. На жаль, ёсць фактор часу. Наша сустрэча будзе доўжыцца 2 гадзіны максімум. Такім чынам, мы мусім падпарадкоўвацца пэўным правілам. Агульная колькасць выступоўцаў 15 чалавек, плюс один вельмі прыемны сюрпрыз. У самым канцы сустрэчы я хацеў бы даць усім удзельнікам, не толькі выступоўцам, магчымасць задаваць пытанні, калі ласка, праз чат на правым баку экрана. Такім чынам, буду уздзячны, калі кожны выступоўца абмяжуе сябе не 6, не 5, але 4 хвілінамі. Папереджваю, маю званочак і буду карыстацца імі, калі патрэбна. Итак, поехали. Спочатку я бы вельмі хотел, чтобы спадарыня Сурвила, дорогая всем Ивонка, нам говорила несколько слов. Калі ласка, Ивонка. Дорогие сябры, паважаная апякунская рада беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарыны ў Лондоне і дарагія мае суродзічы і сябры Беларусі. Перад усім дазвольце павіншаваць вас ад сябе асабіста і ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі з вялікім юбілеем 50-годдзям беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарына, нашай дарагой Скарынаўкі, адной з самых ценных асягненняў беларусаў замежжа. Калекцыі архівы бібліятэкі і музею уключаюць значную колькасць арыгінальных дакументаў і артефактаў, звязаных з гісторыяй Беларускай Народнай Рэспублікі, Рады і ўрадаў БНР. Наведнікі сёння могуць бачыць на выставе арыгінальныя пашпарты БНР, візітоўкі дзяржаўнага кіраўніцтва БНР, фотаздымкі, мапу, іншыя рэліквіі тае эпохі. Колькасць такіх прадметаў была дастатковай, каб дазволіць Скарынаўскай бібліятэцы ў 1918 годзе сарганізаваць цэлую выставу з нагоды стагоддзя БНР. На працягу многіх дзесяцігоддзяў бібліятэка мела найважнейшую калекцыю гістарычных матэрыялаў пра Беларусь па-за межамі Беларусі. Сфармаваная ў вольным свеце і вольная ад цэнзуры, яна давала і дае наведніку і даследчыку аб'ектыўнае ўяўленне аб гісторыі Беларусі, у тым не прамінаючы абвешчання незалежнасці Беларусі 25 века 1918 году і дзейнасць Рады і ўраду БНР. Беларуская бібліятэка імя Францішка Скарыны была адначасна для ўсіх нас і ёсць дасюль магнітам
якога вельмі цяжка абмінуць, едучы ў Вялікабрытанію, ці у выпадку беларусаў з іншых кантынентаў у Еўропу. Ёсць яна не толькі гасцінным месцам спаткання для беларусаў усяго свету, але і для чужынцаў, якія сталі сваімі, дзякуючы ў вялікай меры якраз карынаўцы. Месца спаткання, якое служыла таксама інфармацыйным цэнтрам пра Беларусь, тады, калі наш край быў адрэзаны ад рэшты свету варожымі нам сіламі. Такіх цэнтраў, на жаль, было ў нас недастаткова. Вынікі гэтага мы адчуваем да гэтага часу. На шчасце, былі ў Лондоне даныя людзі, якія не толькі нястомна неслі паходню беларушчыны на працягу дзясяткаў гадоў, але якія адначасна, дзякуючы свайму аўтарытэту і павазе, якою карысталіся ў свеце, распаўсюджвалі праўду пра нашу культуру, нашу спадчыну і наш народ. Дык вось, хочу сёння падзякаваць усім тым, хто спрычыніўся да заснавання у 1971 годзе беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарыны у Лондоне і ўсім тым, дзякуючы высілкам якіх бібліятэка яшчэ жыве і дзейнічае. Аддаю чэсць менавіта епіскапу Сіповічу і нашаму дарагому айцу Нацану, да адсутнасці якога я асабіста яшчэ ўсё не мог прывыкнуць. Хачу прыпомніць таксама надзвычай ценны высілак, зроблены Джимом Дынглі дзеля нармалізацыі становішча бібліятэкі як харытатыўнай арганізацыі ў 2015 годзе. Мае адведзены бібліятэкі назаўсёды застануцца цудоўнымі ўспамінамі майго жыцця. І я пэўная, што гэтак думаюць усе, хто меў нагоду пабываць у Скарынаўцы. Дык застаецца мне толькі пажадаць вам яшчэ шмат гадоў плённай працы на карысць усіх нас і на карысць нашай дарагой бацькаўшчыны. Дзякую. Щиро дякую, спадарыня Івонка. А наступны, калі ласка, айцец Сергей, казаць некалькі слоў. Вітаю всіх присутних. Тих, хто ще святкує Великдень Христос Воскрес, хто уже скончив святкувати добрий всім вечір. Много було завсёды сказано про роль моєго попередника, отця Олександра Нацана. І зараз протягую. Думаю, буде шмат ще говориться і навіть сьогодні. Але треба розуміти, що сьогодні бібліотека має колективного отця. Я не з'являюся таким самим, як ён, наступником його, і не виконував всіх тих ролей, які на себе брав ён. Тому у нас є колективний отець. Я думаю, що ми функціонуємо доволі добре сьогодні. У нас є, звісно, проблеми і тяжкості, але ми легально існуємо. У нас є нормальна праця колектива опікунов, і тому справу своїх попередників ми годно протягуємо. Я в этом переконаний. Як один з опікунов бібліотеки Скарини, звісно, заміни айцу нема, і я і не претендую на то, як бути другим айцом Олександром. Сьогодні я хотів всіх, окрім того, що всіх привітати, так само вас всіх благословити, як так само особо духовно, як святар, не глядячи на мою світську вопратку, і в це трохи неформальна обстановка, в якій знаходжуся. І сьогодні у нас так само є інший святар, отець Ігор Лобацевич, тому, як бачите, є більше, ніж один святар. Можна сказати, всі ми нащадки своїх, тих, хто були до нас тут, так само і в духовному сані. Нехай Господь Бог благословить всіх нас, своєю ласкою, чоловіколюбством, Отець і Син і Святий Дух, тепер і завсёди, і на віки веков. Амінь. Амінь. Щиро дякую, отець Сергій. Но я обіцяв сюрприз у початку. І це зараз черга сюрприза. Спадарыня Лёля Михалюк. Довгий час яна була старшиня ЗБВБ, першая з 3 апошніх магіканаў, сябры опікунської ради бібліотеки з самого початку. І, до речі, сьогодні її день
народження. Так що, коли ласка, спадарення Льоля. Дякую. Дякую, щиро дякую всім за вишивання. Віншую усіх з нагоди 50-х угодків існування Білоруської бібліотеки ім'я Францишка Скорини у Лондоні, з якої користаються усі, хто її навідує. З гэтай нагоди варта успомніць владыку Часлава Шіповіча, які першы спрычыніўся да куплі. Памятаю, як моцна ён прымаўся, калі былі якіясь неўдачы і цешыўся удачамі. Для яго гэты дзень адкрыцця бібліятэкі быў хіба найшчаслівейшым днём у яго жыцці. Спадзяюся, што бібліятэка і музей будзе адзначаць шмат юбілеяў у будучыні. Дзякуючы афіарным беларусам старой эміграцыі і яе прыяцелям, якія працавалі і дапамагалі у адзін альбо другі спосаб. Наступным найбольшым працаўніком і апекуном быў айцец Нацан, як усе вельмі добра яго знаюць. Цешуся таксама, што і моя сям'я была у тым ліку. Дякую. Дякую велике, спадарня Лёля. Это самые поважные слова, что мы чули сегодня покуль что. Дякую велике. Но другий з апошніх махіканов – это профессор Арнольд Макмиллан. Коротко про Арнольда. Хоноровий професор, другий з трьох апошніх махіканов, автор шматліких книг і артикулів про білоруську літературу. Калі розказує? Дякую. Шановні колеги, добрі сябри, вітаю вас. Не збираюся довго розмовляти, але скажу, що мой перший візит у Білоруську бібліотеку був, коли вона ще була у Маріангаусі у 1963 році, а маю 58 років тому, коли починав дисертацію про білоруську літературну мову у 19 столітті. Шмат допомагали тоді. Скажу так само, что в данный час меня попросили написать короткий артикул своими воспоминами про библиотеку на протягу усього этого часу. Так что слухаю и буду слухать с цікавостью слови всіх удільників нашої святи. Коли отримається, этот артикул будет надрукуватися у часописі білоруських досліджень. У такий допотопний час здарилося трошки дренного і куди більш вельми доброго. Нікого не хочу покривдити, коли скажу, що Скоринівка для мене після смерті отця Нацана осиротела. Дякую. Дякую велике, Арнольд. Сейчас черга за третьим апошнім з махіканов, апошнейший, скажем так, это я. Так что я зараз скажу несколько слов моих вспомин про библиотеку. У першыню Скоринаўка увайшла ў маё жыццё у другой палове 60-х гадоў. Адразу ж мяне ўразіла, наколькі мізэрныя былі мае веды пасля Кембриджскага універсітэта, курса па расійскай мове і, у прыватнасці, заблытанай гісторыяй Кіевскай Русі. Раптоўна я адчуў вызваленне ад гісторыка Георгія Вернадскага і адчуў таксама значэнне гісторыі як сродка фарміравання сучаснай нацыянальнай ідэнтычнасці.
про що я раніше і не здогадувався. Дякуючи фондам бібліотеки, я змог досягнути нового, цілком вольного розуміння ролі картографії у розвитку історичної досвідченості. Махчима, найважнішим стало те, що я знайшов абсолютно нову для мене літературу. І це так само привело до розуміння ролі літератури і мови у формуванні нації. Я повинен сказати, что все это наупрост контрастует с моей университетской эдукацией. 3 года у Кембриджа привели меня до некоторого понылого отчування штучности вивчення мови, якою у той час я навіть не мог використовувати справжніми русскими, окрім щотижневих сесій з носьбитом мови, native speaker. Пам'ятаю, що той носьбит был пожилым русским интеллигентом, чий батько прославився тим, що вчив будучого поета Блока кататися на ровері у Варшаві. Скаринівська бібліотека була з іншого боку місцем, де я зустрічався з реальними людьми. Серед їх у першу чергу був отець Олександр Нацин. Ніколи раніше я не зустрічався з чоловіком, з яким можна було говорити про літературу, історію, теологію і класику. І все за короткий проміжок часу. Коротше, бібліотека посприяла моєму вихованню як чоловіка розумного. У більш широкому сенсі я високо оцінюю роль бібліотеки у сучасній Білорусі, що у свою чергу уздимає множество питань про те, як фонди бібліотеки, книги, часописи, рукописи, інші архівні матеріали мусять бути доступними для всіх. Є інші, хто зараз чекає виступу, хто може значно ліпше, ніж я, вирішити ці проблеми. Тому я спиняюся на цим, щоб не користатися власним дзвоночком. Дякую за увагу. Зараз буде вельми коротка пауза, тому що ми зараз маємо вельми короткий, але вельми цікавий ролик про бібліотеку, зовсім новий. Ролик зробив Саша Біловокая.
Ну, щиро дякую. Вельми пригожий ролик. Вельми пригожий. Дякую велике. Зараз ми поїдемо на короткий час на Північну Америку. Спадар Віталт, Кипіль. Спадар Віталт. Давно не бачилися. Добрый день, дорогие сябры. Выдатная нагода сустрэцца и адзначыць гэты юбілейны дзень. Ад імя Беларускага інстытуту навукі і мастацтва вітаю бібліятэку, усіх прысутных і асабліва тых, хто спрычыніўся да разбудовы гэтага храму навукі. Моя сувязь з бібліятэкай, так як шмат каго з Беніму, была працоўная. Пачынаючы ад 80-х гадоў, мы вельмі часта бывалі ў бібліятэцы, карыстаючы больш архіўнымі матэрыяламі, чым кнігай. Мы пераглядалі паасобныя лісты, цэлыя калекцыі, звязаныя ў невялічкія пачачкі, а часам і скрыны. З бібліятэкі выйшла понад сотню кніг. У Беніме надрукавана было понад сотню кніжак, у якіх праводзілася праца у скарынаўцы. З большых кніжак вам ведамыя бібліяграфіі 500 гадоў скарыняны доктара Тумаша, беларускі эміграцыйны друк Вітаўтай Зоры Кіпелеў, беларускі тэатр, Купала і колас на захадзе і шмат іншых меншых бібліяграфіяў. У апошнія часы маладзейшыя навукоўцы Лявон Юрэвіч, Наталья Гардзіенка выдалі понад 50 кніжак, можа 60, я не падлічыў, у якіх таксама скарынаўка не абмінаецца. І вось апошняя кніга Акіншевіча, нават і я быў здзіўлены, што ў кнізе Акіншевіча, якая вось паступіць у продаж, ёсць спасылкі на карэспандэнцыю айца Льва Гарошкі, якая перахоўваецца у скарынаўцы. Мы ўсе разумеем, што скарынаўка была вялікім месцам культуры для эміграцыі. Але скарынаўка адыграла большую ролю. Яна была месцам, ну, калі не паломніцтва, так прынамсі месцам, куды шмат хто з навукоўцаў, пісьменнікаў хацелі трапіць з бацькаўшчыны. Яна была месцам, дзе пачалася сапраўдная перакладная англамоўная беларуская літаратура. Веррич, Макмілан, Дынглі і Пікарда – это тыя, якія пачыналі вось гэты англамоўны тренд у беларусіцы якраз літаратурнай. 50 гадоў для статыстаў – это дзіцячы ўзрост. Мы можам згадзіцца з іхным цверджаннем, можам не згаджацца. Але што мы ведаем? І маладое пакаленне, вы павінны гэта ўсведаміць. Дасведчанне, якое здабыла скарынаўка за 50 гадоў, это дасведчанне беларускай нацыі. Это дасведчанне пачатак нечаму новаму, што будзе развівацца. На мой пагляд, будучыня скарыненькі павінна развівацца ў архіўнай справе. Скарыненка, як ніхто, як ніякая інстытуцыя, магчыма, нацыянальныя архівы і архівы літаратуры могуць параўнацца, мае колькасць архіваў. Гэтыя архівы павінны быць аналізаваныя, гэтым архівам павінны даць большы ўжытак. Пару гадоў таму назад мы у ЗША правялі такую, як бы даследаванне, апыталі 16 асобаў беларусістаў, з іх 9 беларусы і 7 не беларусы. Якой кніжкай вы апошняй карысталіся, якая кніжка вам найбольш урэзалася ў памяць? Все назвали архив БНР. Что это показывает? Это показывает, что
архіўны матэрыял дасць новае ў даследаванне Беларусі. І Скарынаўка якраз узброеная гэта развіваць. Больш таго, я вельмі здзівіўся, калі наведаў Прынстонскі універсітэт і пабачыў, што 5 тамоў архіваў БНР, 2 тамы першыя рэдакцыі Сергея Шупы і 3 апошнія тамы, тады яшчэ было толькі 5 тамоў, 3 тамы Наталлі Гардзенкі, Леона Юревіча, знаходзяцца на адкрытай полцы, як мы кажам, open shelf. Я папытаўся бібліятэкарша, якая была дзяжурная ў той час, чаму гэта? Ведаеце, кажа, нам просто столькі запросаў у дзень бывае на архівы, што мы рашылі паставіць там дзе слоўнікі, карыстаюцца і вельмі шмат. Гэта дае энергію вот именно для того, каб архіўная справа, архіўная спадчына вывучалася, і Скарынаўка мае на гэта шансы. Яшчэ раз вітаю Скарынаўку, вітаю пачынальнікаў Скарынаўкі, асабліва уладыку Сіповіча, айца Нацана, а таксама гэтых людзей, некаторыя з іх яшчэ і сягоння прысутныя. Шчыра ўсім дзякуй. І шчыра вам дзякуй. Шчыра вам дзякуй. Вельмі рады вас бачыць. З Паўночнай Амерыкі вернемся ў Беларусь. І маю гонар прадставіць кнігазнаўца, намесніка дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, старшыню Міжнароднай асацыяцыі беларусістаў, спадар Алесь Суша. Калі ласка, слова вам, Алесь. Дзякуй вялікі, шаноўны Джым, дарагія калегі, сябры, міла і прыемна трапіць у Скарынаўку вось цяпер так дыстанцыйна, у нейкай меры віртуальна. Для даследчыкаў, для беларусазнаўцаў, натуральна, Скарынаўка вось ужо як паўстагоддзя стала такім вялікім важным цэнтрам збірання беларусікі. І вы ведаеце, вельмі б хацелася, каб на наступныя 50, а мо і 350 год гэтак і засталося надалей, разумеючы тыя змены, которые адбыліся, асабліва пасля сыходу айца Александра, который, я думаю, для ўсіх асацыюецца як хіба айцец-заснавальнік, хаця, можа, гэта не зусім дакладна гістарычна, але бясспрэчна лідар і такі харызматычны кіраўнік Скарынаўскай бібліятэкі. У наш час Скарынаўская бібліятэка, што вельмі прыемна, дзякуючы намаганням вашага, Джим, Арнольда, таксама ўсёй рады маладзейшай, которая прыйшла да падтрымкі бібліятэкі і музея, працягвае сваё існаванне, і вельмі б хацелася, калі шчыра, каб Скарынаўка засталася вось менавіта тым, дзеля чаго яна стваралася. Яна не ператварылася ў архіў таго, што ўжо няма, каб яна не стала установаю мінулага часу, а стала цэнтрам збірання беларускасці надалей. Што маю на ўвазе? Натуральна, тыя архівы багацейшыя, которые назапашаны ў Скарынаўцы, і кніжныя калекцыі вось пэўнага перыяду у свой час адыгралі выключную ролю. Сёння яны часткова таксама працягваюць заставацца, асабліва архівы, вельмі актуальнымі, але галоўнае, што было ідэяй Скарынаўкі на момант яе заснавання, гэта збіраць беларускасць і захоўваць, папулярызаваць яе ў свеце і даваць доступ да гэтай інфармацыі. Вось хай бы гэтая ідэя жыла і надалей. Я ўпэўнены, што Скарынаўская бібліятэка і музей надалей павінна застацца цэнтрам гуртавання беларускай інфармацыі, беларускіх даследаванняў, беларускіх праектаў, і значную тут дапамогу могуць аказаць іншыя інстытуцыі, таксама і ў Беларусі. Плёну 100 год, можа 500 год яшчэ наперад. Удачы, калегі, віншую з гэтым юбілеем. Дякую вялікі, спадар Алесь, дякую вялікі. Так што мы застанемся ў Беларусі пакуль што, і зараз чарга за спадар Станко, галоўны рэдактор выдавецтва «Тэхналогіі». Калі ласка, вам слово. Добрый день еще раз, коллеги. Памятаю, у сярэдзіне 70-х гадоў, здаецца, гэта быў
75 год, мне довелося прочитать у литературной газете, был таки орган Союза письменников СССР, справаздачу про распродаж библиотеки Дягилева на аукционе в Монте-Карло. Там было написано між іншого, что, цитую, что господин, не пожелавший назвать себя, не стесняясь в средствах, набыў некалькі аркушаў Бібліі з Карыны. Зразумела, што гэта навіна мяне вельмі ўразіла у беларускай прэсе. Тады нічога падобнага не даводзілася чытаць. І я быў вельмі заінтрыгаваны, хто гэта такі таямнічы гаспадзін. І толькі на пачатку гэтага стагоддзя, падчас сустрэчы з Айцом Александром, я даведаўся, што гэта быў ён. Ён таксама ведаў пра тую публікацыю, пасмяяўся, як яго ахарактарызавалі. Тады ж мы дамовіліся з ім у 2002 годзе падчас сустрэчы у бібліятэцы, дамовіліся пра выданне ягонай манаграфіі, прысвечанай біскупу Чаславу Сіповічу. Памятаю, ён рабіў экскурсію па бібліятэцы, па музеі, якія мяне вельмі ўразілі. Зрабілі некалькі памятных здымкаў. Адзін здымак быў, прыгадваю, з статутам Вялікага княства Літоўскага, а другі з канвалютам Бібліі з Карыны. Ну, на жаль, вось той здымак, які з канвалютам, ён не атрымаўся. Тады былі стужкавыя камеры, і так выйшла, што гэты здымак не захаваўся. Ну, як быццам гэта некае наканаванне было. Тая манаграфія пра Часлава Сіповіча, пра якую я згадаў, яна грунтавалася, зразумела, часткова на ўспамінах Айца Александра, але у вельмі значнай ступені на тых дакументах і матэрыялах, якія захоўваліся ў скарынаўскай бібліятэцы. Гэта і ліставанне Айца Часлава, і ягоныя дзённікі, і публікацыі у замежнай перыёдыцы. Праз колькі гадоў, здаецца, праз гады 2-3, было зроблена перавыданне на ангельскай мове. Калі мы завершылі беларускае перавыданне, ну, у чырвоным касцёле, у дольнай зале наладзілі прэзентацыю, дзе сабралася дуже шмат людзей. Пасля людзі стаялі, ну, я не ведаю, можа быць, там і метраў 30-40 былі чэргі па аўтограф да Айца Александра. Ён тады сказаў мне фразу, якая запомнілася, якую я памятаю дагэтуль. Ён сказаў, што асноўны вынік нашай супрацы — гэта тое, што мы засталіся прыяцелямі. Вельмі мудрыя словы, таму што ў жыцці бывае не заўсёды так. У 2006 годзе некімі невядомымі для нас сцежкамі нас блукала Ірына Дубянецкая з вельмі цікавай ідэяй выдаць да юбілею Айца Александра на прастольнае Евангелле. Часу было вельмі мала, але мы так захапіліся гэтай арыгінальнай ідэяй, што адклалі шмат якія свае справы і улучшыліся вось у гэты працэс. Я думаю, што яна больш падрабязна раскажа пра гэта, бо гэта была ейная ідэя, і яна арганізоўвала людзей і на тое, каб вышываць бісерам аправу, і на тое, каб шыхтаваць гэта выданне і
рабіць мініяцюры ў гэтай кнізе. Гэта унікальная кніга, яна ў адным паасобніку. Я думаю, што яна і дагэтуль выкарыстоўваецца у богаслужбе. Вось. Ну, і працягам нашага супрацоўніцтва было тое, што мы пачалі неўзабаве рыхтаваць зборнік, прысвечаны юбілею айца Александра і юбілею, 80-гадоваму юбілею ягонаму і 50-гадоваму юбілею ягонай службы. Гэта я завяршаю. Гэта зборнік артыкулаў па беларусістыцы і багаслоўі. Ну і зноў жа гэтым вельмі шчыльна займалася Ірына Дубянецкая, і яна, я думаю, пра гэта раскажа. Прабачце яшчэ раз. Дзякуй за ўвагу. Щиро дякую, спадар Зміцер. Щиро дякую. Спадар Уладзя, пісьменнік, гісторык, паэт, вельмі знаёмы. Спадар Владимир Орлов, вам слово. Добрый день, дорогие сябры. Вельмі рады быць у вашай сябрыне. Сёння лічу гонарам быць запрошаным на гэтую сустрэчу. І хочу адразу сказаць, што ўпершыню я трапіў з Скарынаўку ў далёкім 1994 годзе. І гэта было для мяне сапраўдным інтэлектуальным святам, як і кожны наступны раз. Унікальны кнігазбор Скарынаўкі дапамог мне тады у працы над знаёмай, відаць, кожнаму з вас кнігай «10 вякоў беларускай гісторыі», якую я стварыў у саўтарстве разам з Геннадзем Сагановичем. А затым у праекце «Краіна Беларусь. Ілюстраваная гісторыя», якая ўжо выйшла, і першая частка «Краіна Беларусь», і другая «Краіна Беларусь. Вялікае княства Літоўскае» выйшла на некалькіх мовах, і я удзячны беларусам Вялікай Брытаніі за дапамогу у з'яўленні гэтай кнігі па-ангельску. Я памятаю тое натхненне, тое трымценне, з якім я браў у рукі статут 1588 года, хроніку еўрапейскай сарматы Александра Гваніні 1581, автографы наших класікаў, матэрыялы датычныя БНР, архіўныя тэчкі. Усё гэта незабыўна. Але не менш важна для мяне было тое, што дзякуючы Скарынаўцы я пазнаёміўся з выдатнымі асобамі, выдатнымі інтэлектуаламі, найперш з айцом Александром Надсонам, з выдатнымі беларусістамі, Джимом Дынглі, Гаем де Пікарда. Незабыўнае было знаёмства, калі я сядзеў позна ўвечары ў Скарынаўцы, а Гай падкраўся ціхенька да мяне на дыбачках і паклаў мне руку сваю, як здань, такая бібліятэчная, на плечо. Я пазнаёміўся з шаноўным Арнольдам Макмілленам, з перакладчыцай Верай Річ. Гэта таксама было інтэлектуальнае свята, такая раскоша чалавечых інтэлектуальных стасункаў. І тады, дзякуючы прыезду ў Фінчлі, в эту беларускую вёску нашу, пачалося маё сяброўства, знаёмства з Каралінай Мацкевіч, з Ігарам Лабацевічем, з Васілём Еўдакімавым, якіх я таксама сёння тут вітаю, і якія таксама немало зрабілі для Скарынаўскай бібліятэкі. Адбыліся ўжо і, на жаль, тады завочныя мае знаёмствы з айцом Львом Гарошкам і біскупам Чеславам Сюповічам. Гэтыя асобы разам з айцом Александром Надсоном сталі героямі маёй кнігі «Імёны свабоды», таксама добра знаёмай вам, і я думаю, што яна знайшла сваё месца і на паліцах Скарынаўскай бібліятэкі. Ну і у мяне, як у кожнага
з нас не шмат часу. Я напрыканцы хочу выказаць спадзяванне, што сёння кола суразмоўцаў больш шырокае, чым мы сабе ўяўляем, і, можа быць, да нас далучаюцца душы тых, пра каго я тут гаварыў, і, можа быць, і дух самога Скарыны недзе лунае сёння у Скарынаўцы. І апошняе, што я хацеў сказаць, што я не ведаю, ці створаныя літаратурныя, паэтычныя творы, прысвечаныя Скарынаўцы, але вот перад вами чалавек, які напісаў у тым далёкім 94-м годзе верш, які так і называецца «Бібліятэка імя Франціска Скарыны ў Лондоне». Я думаю, што калі у дыскусіі знойдзецца некалькі хвілін, то я, можа быць, прачытаю з дазволу спадарожжыма гэты верш, можа быць, ён крыху аздобіць нашу гаворку. А зараз яшчэ раз віншую усіх вас, дарагія, і зычу новых і новых юбілеяў Скарынаўскай бібліятэцы, такому знакавому месцу не толькі для нашей беларускай дыаспоры, для всей беларускай нации. Дякую вялікі, спадар Уладзя. Я думаю, што мы знойдзем час на ваш верш. Абавязкова. Ну, зараз мы продолжимся у Беларусі. Вельмі прыемна мне прадставіць Ірыну Дубянецкую, доктор тэалогіі, акадэмічны дырэктар беларускага калегіума. Калі ласка, спадарыня Ірына. Добрый день, вельмі рада ўсіх вітаць. Чуваць мяне? Чуваць! Добра. Дзякую вялікі, спадар Зміцер, што нагадалі пра гэтыя подзвігі да 80-годдзя айца Александра. Я хочу сказаць, што вот у маім раннім юнацтве я выкладала беларускую літаратуру ў цяперашнім лінгвістычным універсітэце. І я казала студэнтам, што вот ёсць такая ў свеце, ў Лондоне Скарынаўская бібліятэка. Вот у Беларусі няма ніводнай бібліятэкі імя Скарыны, а ў Лондоне ёсць, і яна такая каштоўная і важная. І у мяне быў такі велізарны піетэт да гэтай бібліятэкі, і я не магла сабе ўявіць, што гэтая бібліятэка стане мне домам, прычым не проста домам, а вот сапраўды домам, дзе я жыву, на 14 гадоў. І я, відаць, ледзь не адзіны чалавек, апроч бібліятэкара айца Александра, хто меў свой пакой у бібліятэцы цягам 14 гадоў. Я магла жыць у іншай краіне, але все роўна у Скарынаўскай бібліятэцы все мои рэчы захоўваліся, і я там жыла. І вот так, як мне гэта сапраўды Скарынаўская бібліятэка для мяне найперш асацыюецца з домам, то я хочу два слова сказаць пра насельнікаў гэтага дома. Вот цяпер тут вельмі много згадывалі пра айца Александра, гаспадара гэтага дома, якому якраз сёлета будзе 95 гадоў, які ведаў кожную кніжку, кожнае выданне ў гэтай бібліятэцы, вельмі ахвотна пра іх расказваў, ведаў кожную беларускую кнігарню ўсіх часоў, у якім месцы, у якім горадзе яна была, што яна друкавала, колькі яна выдала і якія там былі беларускія асаблівасці там у якіх-небудзь гэтых старадруках. І мне заўсёды здавалася, што пасля айца Александра ўжо гэтая веда, можа быць, і прападзе. Я цяпер вельмі рада, вельмі цешуся, што Талес Суша вельмі добра падхапіў якраз гэтую кнігазнаўчую справу і атрымаўся проста фантастычна добрым спецыялістам. Але айцец Александр ведаў ўсё не толькі пра сваю бібліятэку. Я, напрыклад, сядзела, першы мой кампутар быў таксама там, першае знаёмства з кампутарам было на айцовым Макінтошы, 80-е года выдання з крохатным экранчыкам. Я што-небудзь сабе сваё там працавала, і я пыталася: айцец, а ў якім годзе я абараніла ўгарытаў? Ён мне адразу казаў, я забывалася, у якім годзе што было, ён усё памятаў. Але сустрэў нас у бібліятэцы, калі мы туды патрапілі ў 92-м годзе ўвосень, у самой бібліятэцы сустрэў нас Гай Пікарда. Ён на наш прыезд зварыў боршч і частаваў нас проста ў чытальнай залі. І это было так дзіўна бачыць гэтага англа-французскага персонажа з гэтымі акулярамі паўмесяцам, які вельмі цудоўна гаварыў, на як айцец Александр казаў, коман славік.
і весь час, калі што-небудзь са мной здаралася, якія-небудзь хваробы, ён мне казаў, чаму што вы за тонкий. Все мои беды были, чаму што я была за тонкий. І ён займаўся так шчыра, з такой ахвотаю займаўся рознымі беларускімі даследаваннямі. Ён пасля беларускай музыкі кінуўся ў даследаванні скарыны і даследаваў скарынаўскія малюнкі на прадмет суадносінаў з кабалай. Да яго гэтага ніхто не рабіў. Потым ён заняўся шагалам і кабалай. Ён прыахвоціў мяне да такіх нейкіх больш складаных, больш глыбокіх даследаванняў. А завёў нас у бібліятэку, сустрэў нас у Лондоне незабыўненька Міхалюк на той час, і да самай сваёй смерці старшыня згуртавання беларусаў Вялікай Брытаніі, надзвычай шырокай душы чалавек, надзвычай яснага розуму, якога я бязмерна любіла і люблю дагэтуль. І вельмі важным насельнікам была, безумоўна, Вера Рыч. Яна сядзела ў бібліятэцы, перакладала там, напрыклад, «Новую зямлю» Якуба Коласа, дапамагала мне заўсёды з ангельскай мовай і прасіла дапамогі з беларускай мовай. Чытае мне, вот паглядзі гэты радочак, бруіліся ў цяньку і хвалі у Якуба Коласа. Ну, я думаю, відаць, бруіліся складанае такое слово, трэба і патлумачыць. А яна кажа мне, што такое цянька? І прыбягала заўсёды на службу в апошні момант і казала «final blessing». Заўсёды паспявала, Вера была практычна кожны дзень у нас. Але штодзённымі наведвальнікамі это былі тыя, каго я назвала. Я зараз не буду пра тут прысутных, пра Арнольда і Джима казаць, якія таксама велізарны ўнёсак зрабілі у стварэння дома для мяне ў гэтай бібліятэцы. Я хочу згадаць, калі мы прыехалі, айца якраз не было, ён быў тады ў Рыме. Ён вярнуўся з Рыму і сказаў, што вот мне Эммануэла з Гамбаці перадала пэсту, а я забыўся. Я кажу, як вы ведаеце Эммануэла з Гамбаці? Для мяне Эммануэла з Гамбаці была некім боствам, таму што яна напісала кнігу даследавання па беларускім трышчанні. І для мяне гэта было, што вот некая італьянская такая прафесарка-беларусістка, это было так цікава. І потым з ёй не давялося пазнаёміцца, але з ейным мужам Санта Грачиоці, таксама славістам і беларусістам з Рыма таксама давялося. І вот бібліятэку пракручвалася грамадная колькасць людзей, па сутнасці все у той час, все заходнія даследчыкі, якія цікавіліся Беларусю, так ці інакш патраплялі ў скарынаўскую бібліятэку. Яна была такім пунктам зборкі для Беларусі на весь свет. І яна была вот такой Беларусю па-за межамі Беларусі. Кожны, хто патрапляў у скарынаўскую бібліятэку, пераважна, безумоўна, дзякуючы айцу Александру, рабіўся назаўсёды сябрам Беларусі, аматарам Беларусі і заставаўся даследаваць беларуску заўсёды. Яшчэ хочу на заканчэнне згадаць яшчэ аднаго вельмі важнага жыхара гэтага майго дома. У меня их вельмі много, но просто в 4 хвилины про их не расскажешь. Это Кастусь Акула з Канады, беларускі пісьменнік, беларускі канадскі пісьменнік, які там апроч іншага напісаў свой слаўны роман «Змагарныя дарогі». Ён прыехаў у бібліятэку, разгледзеўся, разнаёміўся з намі, а тады взяўся запрашаць Владзіміра Арлова на сустрэчу менавіта в бібліятэку і вадзіў яго па парку, і на здзіўленне Владзіміра Арлова прывучаў яго лічыць сарок. Яны лічылі сарок, а потым, калі ён звяртаў в Канаду, ён званіў, скажем так, о 4-3 раніцы, ночы глыбокай і расказваў мне, я гадзінамі мне па тэлефоне расказваў, як трэба казаць па-беларуску, што пішуць, чаму вучаць в беларускіх школах, трэба казаць, чаго вучыць, а не чаму вучыць, і навучаў беларускай мовы. І такім чынам гэта для мяне просто і было і засталося месца населенае цудоўнымі, цікавымі людзямі, пра якіх сапраўды калі-небудзь трэба будзе напісаць. Дзякую усім. Дякую вялікі, спадарня Ірына. Вельмі цікава, вельмі цікава. Зараз спадарня Наталя Гардієнка, калі ласка, гісторык беларускай эміграцыі, аўтарка кнігі «Беларусі ў Вялікабрытаніі». Спадарня Наталя, калі ласка. Дякую вялікі. Ці чуваць мяне? Чуваць. Так. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Вельмі радая усіх бачыць і радая гэтай выдатнай нагодзе юбілею скарынаўкі. Я ўпершыню трапіла ў
гэтую бібліятэку ў 2005 годзе, якраз у часе працы над кнігай пра беларусаў Великабрытаніі. І для мяне, безумоўна, найбольшым адкрыццём былі менавіта архівы Скарынаўкі. Ад самага пачатку ўсё ж такі гэтая бібліятэка была не толькі кнігасховішчам, але і месцам, куды дасылаліся зборы дакументаў з усяго свету, з усіх краін, дзе жылі беларусы. Тут можна знайсці і архівы з Аўстраліі, з Аргенціны, з Канады, з Нямецчыны і гэтак далей. І гэта ў дадатак да ўласна персанальных архіўных збораў тых ж самых святароў-заснавальнікаў і айца Числава Осіповіча, і айца Льва Гарошкі, і айца Александра Нацана і гэтак далей. І каштоўнасць гэтых збораў, канешне, немагчыма пераацаніць. Гэта унікальныя дакументы. Ну, вось для прыкладу можна сказаць, што сярод архіваў Скарынаўкі ёсць дакументы з невялічкага беларускага асяродка ў Францыі Ле Крызо. І больш гэтых дакументаў нідзе няма. То есть напісаць пра гэты асяродак, расказаць пра яго, пра тое, што ён існаваў, можна толькі дзякуючы таму, што ў Скарынаўцы захаваліся гэтыя дакументы. Айцец Александр казаў, што мая задача галоўная захаваць тое, што было перададзена ў Скарынаўку. Але на сёння праблема, што гэтыя дакументы, якія былі перададзеныя, яны не разабраныя, не апісаныя, і такім чынам фактычна вельмі мала хто можа ацаніць і даведацца, што ж там насамрэч захоўваецца. І мне здаецца, што гэта вельмі важная на сёння задача для апекунскай рады, для тых, хто зацікаўлены ў лёсе Скарынаўскай бібліятэкі, не толькі забяспечыць захаванне, але і забяспечыць вось гэтае апісанне і доступ для гэтых каштоўных скарбаў дакументальных, якія захоўваюцца ў Скарынаўскай бібліятэцы. Пра гэта можна багата разважаць, але я не буду зараз спыняцца, ўсё ж такі святочная нагода. Хачу сказаць вось яшчэ пра што. Скарынаўка вельмі важная, знакавая інстытуцыя і для гісторыі эміграцыі, наогул для беларускай культуры. І мне здаецца, што наступны, можа быць, юбілей яе варта было падзначыць прысвечаным ёй грунтоўным даследаванням, дзе была расказана гісторыя стварэння бібліятэкі, папаўнення яе збораў, аповед пра заснавальнікаў бібліятэкі, пра тых, хто быў у тым ліку і насельнікамі гэтай бібліятэкі, можа быць, з уключэннем успамінаў і тых, што сёння агучваліся і спецыяльна створаных для гэтага. Гэта мусіць быць выданне, дзе будуць і апісанні кніжных фондаў, і музейных калекцый, і архіваў, такое, якое было б і як бы ушанаваннем памяці тых, хто ствараў бібліятэку, і даведнікам для тых, хто можа сёння ёй карыстацца. Вось гэта, мне здаецца, таксама вельмі важная справа. Безумоўна, яна патрабуе і часу, і сродкаў, але як і, ў прынцыпе, ўсё, што звязана з захаваннем і далейшай дзейнасцю Скарынаўскай бібліятэкі. Але, ну, вопыт таго ж самага Беларускага інстытута навукі і мастацтва паказвае, што пры наяўнасці жадання і добрай волі ўсё магчыма зрабіць. Я спадзяюся, што і гэтая ідэя знойдзе некалі сваё увасабленне. Дзякуй вялікі, віншую ўсіх. Дзякуй вялікі, спадарня Наталя. Так, вельмі паважная рэч, вельмі, дзякуй вялікі. Хутка я скажу вот что. Мы с Каролиной раем, чтобы вы все имели под рукой пляшку доброго вина и келих, как выпить за будущую библиотеки у конца нашей встречи. Так что поперечваю, будем пить. Зараз мы з'едем
z Białorusi i переедем do Polski. Historyk, wielmi znajomy, profesor Torunskiego Uniwersytetu imienia Mikołaja Kopernika, Kali ласка, господарыня Дорота. Добрый вечер всем. Я вельмі удзячна, што я магу прымаць удзел у юбілейнай сустрэчы. Каролина попросила мне сказать несколько слов про мои встречи с Айцом Надсоном и про мою працу в библиотеке. Mój pierwszy wizyt u biblioteku i pierwsza встреча z Ojcem Aleksandrem odbyli się w 2005 roku. To była tak samo mój pierwszy seriozny i pracowity wizyt u Londynie. Wtedy ja zaczęła doświadczenie stworzenia Białoruskiej Narodnej Republiki i spróby Białorusów otrzymać własną dzierżawność. Dla mnie to była absolutna nowa tema. Ja raniej zajmowała się XVI stuleciem. Ojcu Aleksandru rekomendował mnie profesor Alech Łatyszonek i on poprosił, aby ojciec dozwolił mnie spędzić się w pokojach biblioteki i posiadnojczy u trauni 2005 roku ja zjawiła się na parodzie biblioteki. Jak ja teraz patrzę siebie, ja była krychu zapałochana. Ojciec Aleksander, jak ja czynił mnie zwiery, zdaje się, zupełnie nie pamiętał telefonnego dzwonka, ale nie pramienie, ale przyjął mnie wielmi łaskawa. Mnie dali niewielki pokojczyk nad biblioteką. Ojciec Aleksander pokazał mnie bibliotekę. Niezwyczajna ciszyna, charakterny pach papiery i kosztowny zbiór knih. I osobliwa potrzebny dla mnie kolekcja presy i żurnalistyki. Potem ja została się sama, był przyciemak. W biblioteku zagiło wieczornie światło. To było takie niezwyczajne urażenie, że przede mną i tylko dla mnie odczyniają się baroty wielmi ciekawego świata. Przy następnych moich wiertaniach u biblioteku ja zawsze chciała wyklikać u pamięci ten stan spokoju i szczęśliwej radości. Umowy pracy u bibliotece byli dla mnie idealne. Na samej sprawie ja mal nigdy raniej, no może akramia mojej chaty, nie żyła u naukowej bibliotece. Ja mogła wziąć kniги u swój pokój, zajść tudy nocью. Mnie dozwolili bezpłatnie kopiować potrzebne materiały. Ojciec Nadson czasem zachodził w biblioteku i my rozmawiali. Dla mnie to były wielmi kosztowne rozmowy, ale ojciec Aleksander Nikoli nie nawiązywał mnie swojego baczenia historii BNR i czekał wynikał rezultatów moich doświadczeń. U wyniku mojej pracy w bibliotece był zebrany szmat materiałów pro BNR, tak jak i na inne temy. Niektóre z nich jeszcze nie rozbite, ale one nie w mojej głowie czekają swojego czasu. Znachodzenie w bibliotece, a kromie mnóstwa natchnienia, przyniosło mnie szmat innych nadzwyczaj kosztownych doświadczeń. Сюди wchodzi встреча nadzwyczaj ciekawej grupy ludzi z mojego pokolenia, u tym liku Karoliny, Iryny, Tacjany, Mikoły, Pawła i krychu później ojca Sergeja. Ja nigdy nie zabudę cudowną liturgię na Wielki Dzień z udziałem ojca Nadsona i ojca Sergeja. No, dla mnie to był wielmi mistyczny doświadczenie. Moje znachodzenie w bibliotece dała mnie tak samo możliwość popraktykować białoruską mowę. A tak samo muszę odznaczyć, że akramia nauki ja otrzymała wielmi dobrą szkołę italiańskiej kuchni. U tym liku ojciec Nadson jednym kidaniem u ścienu nauczył mnie rozpoznawać, kali makaron można
dostać z garszka. Ojca Natsana już nie ma z nami. Osobista ja balucza czuła tę stratu, ale jego praca pracjagiwaється tak u religijna, jak i u naukowych sferach. Biblioteka była nadzwyczaj ważnym polem jego działalności. Ja думаю, że jemu nie trzeba turbować się про los knighozboru, bo on wychował godnych пераемников, dla jakich trwałość i buduczyna biblioteki bardzo ważna jest. A jak pokazywają podії apostniego roda, istnienie zamierzchnego, niezależnego, kulturnego i naukowego centra zjawiają się nadzwyczaj ważnym stymulem dla gromadzkiego i osobistego rozwoju. Dziękuję. Дякую велике, спадарня Дорота. Дякую велике, вельми цікаво. Зараз ми поїдемо у Англію і черга за Миколою. Спадар Микола Пачкаю, коли ласка. Старший няйон ЗБВБ. Дякую, Джим. Шановні сябри Опікунської ради бібліотеки, маю гонор повіншувати Білоруську бібліотеку ім'я Францішка Скарини ад ім'я згуртування білорусів у Великій Британії. Для ЗБВБ це є особливо радісний і дорогий ювілей. Так само, бо історія наших організацій щільно зв'язана. Існує особлива сувязь поміж бібліотекою і ЗБВБ. Об этом могу пригадать 3 короткие пункты. По-перше, засновальниками библиотеки были чинные сябры ЗБВБ, керівництво ЗБВБ у своем часе. По-другое, библиотека заховывает приватные архивы многих выбитных сябров ЗБВБ. Так что можно сказать, что у форме своей архивной и эпистолярной спадщины многие сябры ЗБВБ назавсёды присутныя засталіся менавіта у стенах бібліятэкі. Увогуле, калі я прыбыў у Вялікую Брытанію нешта 23 гады таму, усё беларускае культурнае і нацыянальнае жыццё адбывалася менавіта вакол, каля і у самой Скарынаўцы і беларускай каталіцкай місіі. Таму я хочу падтрымаць таксама з свайго боку і свайго пункту гледжання думку сударыні старшыні Рады БНР, что это наиважнейшая такая белорусская культурная установа, институция и наиважнейший доробок белорусской диаспоры у Великобритании. И роль гэтая у тым, что библиотека представляет Беларусь у объективном святле, а не такой, якой мы хотели бы, каб яе бачили, и каб яна была, и якой яна у минулым ёсць насамрэч. Нагадаю, что ЗБВБ по статуте объединовывает белорусов, которые подделяют идеалы 25 сакавіка. Ну и часто запытывают, что это за такая за Беларусь, як она адрозніваецца от той, якую можно побачить у БССР, або, скажем, у сучасной Республике Беларусь. Больше у Скарынаўцы можно побачить культурные и историчные обличия такой Беларуси без цензуры, без идеологичной цензуры. Но это тычется не только для замежников, которые хотели на протягу шмат десятигоддзяў даведацца, что это за Беларусь, але таксама тычется и самих белорусов. Нередко можно чуть от белорусов з Беларусі, які наведваюць бібліятэку, что там яны бачили штосьці, чаго яны ніколі не бачили у самой бібліятэцы, у самой Беларусі. И об чем яны и не ведали у самой Беларуси. И такие комментарии я нередко чую и у наш час. Так вот, напрыканцы хочу яшчэ раз ад імя ЗБВБ павіншаваць бібліятэку з юбілеем и выказаць цвёрды намер супрацоўніцтва и падтрымкі з боку згуртавання беларусаў Великобритании. Дякую. Дякую велике, спадар Микола. Зараз спадар Ігор Іванов. И он же профессийный библиотекарь, былый секретарь Опікунської ради бібліотеки. Калі ласка, Ігор. Вялікі дзякуй, Джим. Усім прывітанне і віншую ўсіх нас.
арганізатары сённяшняга свята папрасілі мяне паразважаць каротка пра перспектывы і будучыню скарынаўскай бібліятэкі. Ну вось мы гэтым зоймемся зараз. Калі я думаю пра гэта, я падумаў, што будзе два моманты. Мне падаецца, што будуць два вырашальныя моманты для будучыні скарынаўкі ў нейкай такой бліжэйшай сярэдняй перспектыве. Па-першае, яна будзе працягваць рабіць тое, што яна заўсёды рабіла вельмі добра. Рабіць тое, што ў Беларусі складана рабіць, а ніхто іншы ў свеце ці не робіць, па нейкіх прычынах проста не пачаў рабіць гэтага. І ў гэтым сэнсе ў скарынаўкі заўсёды было сваё унікальнае месца ў беларускай прасторы. Яна збірала, што іншыя ігнаравалі, яна выстаўляла ў вольны доступ, што ў Беларусі хавалася ў спецхраны, яна выносіла на святло, што замоўчвалася. Тут мне прыгадаліся дзве апошнія канферэнцыі, якія отец Александр у свой час арганізоўваў у скарынаўскай бібліятэцы з дапамогай іншых арганізацый. Тут такі вось момант, што скарынаўка заўсёды вельмі цесна супрацоўнічала з іншымі беларускімі арганізацыямі Брытаніі, з англа-беларускім таварыствам, з згуртаваннем беларусаў Вялікай Брытаніі, і вось вынікам гэтага супрацоўніцтва якраз атрымліваюцца такія цудоўныя рэчы. Дык вось калі да гэтых двух канферэнцый вярнуцца. У тыя часы, калі ў Беларусі ўрад пачынаў пераўтвараць адну з нашых цэркваў у частку дзяржапарата, а польская сталіца ўжо зрабіла першыя крокі для таго, каб спыняць паціхонечку развіццё, не спыняць, можа быць, прытарможваць развіццё грэка-каталіцкай цэрквы ў Беларусі. У 96-м годзе тут у Лондоне адбылася цудоўная канферэнцыя да 400-годдзя Берасцейскай уніі. Потым, калі ў Беларусі быў самы разгул русіфікацыі, тут у Лондоне адбылася канферэнцыя на тэму ролі беларускай дыяспары ў захаванні і развіцці беларускай мовы і культуры. Отец Александр і усе, хто супрацоўнічаў з ім вакол яго ў гэты час, яны не рабілі гэта дзеля таго, каб стварыць якісьці канфлікт. Абсалютна не. Што іх матывавала, гэта прагалы. Яны заўважалі, отец Александр, іншыя заўважалі прагалы, якія ёсць у беларускім дыскурсе, у беларускай прасторы. І яны бачылі, што гэта і патрэба гэтыя прагалы, і магчымасці для скарынаўскай бібліятэкі ўключыцца. Вось гэта скарынаўка вельмі добра заўсёды рабіла. Таму што яна глядзіць на Беларусь, на беларускую сітуацыю часам з крышачку іншага пункту гледжання, чым беларусы ў Беларусі гэта робяць. Я кажу, таму што я там яшчэ ў мінулым годзе правёў паўгады. І гэта добра, таму што гэта сведчанне таго, што беларускі свет не заканчваецца адміністратыўнымі рэчамі нашай краіны, што беларускі свет, ён сапраўды, ён сусветны. І вось гэта перспектыва, з якой скарынаўка глядзіць на Беларусь, яна ані лепшая, ані горшая, чым тое, што вось унутры Беларусі ёсць. Яна проста іншая. І гэта дапамагае ўсім нам атрымліваць беларускае жыццё больш багатым. Дык вось калі экстрапаляваць гэты досвед мінулага скарынаўкі на будучыню, то нам трэба не забываць, што скарынаўка гэта і бібліятэка, і музей, і архіў, і выдавецтва. І думаць пра тое, што ў Беларусі сёння не атрымліваецца, пра што не атрымліваецца гаварыць, што не гучыць напоўніцу. І тут могуць быць пэўныя групы, этнічныя, сацыяльныя, палітычныя, рэлігійныя і так далей. Часам спадчыну трэба ратаваць, часам з імі проста трэба размаўляць, пра іх трэба размаўляць, і ўсё гэта выстаўляць на свет тут, у Лондоне, таму што гэта магчыма. І вось у гэтым сэнсе, я думаю, што ў скарынаўкі заўсёды было вельмі абвостранае, калі карыстацца багаслоўскай мовай, адчуванне сваёй прароцкай місіі. І гэтым скарынаўка заўсёды была цікавай іншым. Я вельмі спадзяюся, што яно так і будзе працягвацца. Беларуская культурная установа ў англамоўным свеце патрэбна ўсім беларусам, у тым ліку беларусам у Брытаніі.
І тут мы павінны быць абсалютна рэалістамі і не быць сціплымі ў сцвярджэнні таго, што сапраўднае беларускае прадстаўніцтва Вялікабрытаніі знаходзіцца не ў Кенсінгтоне, а знаходзіцца ў Фінчлі, што тут робіцца куды больш па стварэнні, захаванні, пашырэнні усяго таго, што робіць нашу ідэнтычнасць больш упэўненай і нас цікавым, нас як беларусаў цікавымі іншым у свеце. І другі вызначальны для скарынаўкі момант, я думаю, што гэта будуць тыя вонкавыя перамены, якія адбываюцца вакол скарынаўкі. Гэта з'яўленне новага пакалення беларусаў у Вялікабрытаніі. Гэта і падзеі ў самой Беларусі, што цяпер адбываюцца, і развіццё тэхналогій. Скарынаўка ў свой час даволі паспяхова перажыла пераход ад паваеннага пакалення да пакалення ці дзяцей перабудовы, ці як іх назваць, нас, гэтыя 40-выя, каму цяпер 40, 50 і так далей, гадоў. Таму, у прынцыпе, досвед гэты ёсць, што арганізацыя не памрэ толькі таму, што адно пакаленне адыходзіць. І у выніку гэтага перахода да іншага пакалення вельмі цікавыя рэчы адбыліся ў скарынаўцы, як я бачу. Напрыклад, яна пачала выкарыстоўваць веды з рэлевантных дысцыплін для канцэптуалізацыі сваёй дзейнасці. Напрыклад, ейная цяперашняя эмісія і мэты, якія можна пабачыць на вэб-сайце, былі сфармуляваны з дапамогай базавых маркетынгавых метадаў, сегментацыя аўдыторыі, пазіцыянавання прадукта і так далей. Не ўсе спробы такога выкарыстання ведаў з іншых дысцыплінаў спрацоўвалі, як мне падаецца, але мы ўсе вучымся, і апекунская рада, у сэнсе, што мы ўсе ў жыцці вучымся, апекунская рада таксама вучыцца. Значыць, новае пакаленне валодае тымі ведамі і здольнасцямі, якія мне не прыходзілі ў галаву. Іх трэба прыцягваць у бібліятэку і у гэтым шане з бібліятэкі. Апошняе, тэхналогіі дазваляюць нам зрабіць тое, што ніколі не было магчымым для скарынаўкі дагэтуль. Варта падумаць пра тое, што скарынаўка можа мець супрацоўнікаў у сваёй Беларусі дзеля таго, каб скарыстацца ведамі і магчымасцямі, якія ўжо ёсць у Беларусі, і для таго, каб зрабіць скарынаўку больш рэлевантнай для бацькаўшчыны. Так што я гляджу вельмі аптымістычна на будучыню. Вялікі дзякуй. Дякую вялікі, спадар Ігор. Побач з спадаром Ігорам сидить еще один Игорь, отец Игорь Лабацевич. Мы чули сегодня вельми шмат про богатые архивы библиотеки. И нарешті библиотека має свого професійного архивиста. Коли ласка, отец Игорь. Добрый день, господарство. Джим, вельми приємно вас всіх бачить. Значить, після того, що вже сказала Наталя Гордієнко і спадар Кіпель, вельми тяжко штосьці дадаць про значэнне гэтых архіваў. Вельми добра Наталя описала гэта. Значит, толькі скажу, што, як мы ўсе ведаем, што гэта калекцыя пачала збірацца яшчэ ад самага пачатку існавання беларускай каталіцкай місіі. І адпаведна, як і заўважыла Наталя, што айцец лічыў сябе захавальнікам гэтай калекцыі. То бок ён атрымаў хаос, і мы маем цяпер магчымасць з гэтага хаоса зрабіць космас. Ці гэта атрымаецца ў нас, ці не, на вялікі жаль, бібліятэка то можа і атрымала прафесійнага архівіста, але прафесійны архівіст жыве амаль 100 міляў ад бібліятэкі і толькі наязджае сюды раз на месяц. Гэта трошки спыняе мою працу тут. Значит, у 2016 годзе я зрабіў першую спробу падчас усяго 5-дзённага побыту тут, прыехаўшы з Амерыкі, я распачаў упарадкаванне архіву больш-менш з мэтай захавання, фізічнага захавання гэтай калекцыі. І прыкладна апісаў 1/10 частку. На сённяшні момант маем такі вельмі сыры, вельмі павярхоўны, што завецца па-ангельску find and aid, значит, дапаможнік пошуку у матэрыялах бібліятэкі. Значит,
9 колекций те описано только на уровне скрынял, те нават не описано увогуле. Еще протягивается процесс, чем я занимаюсь на сегодняшний момент. Я просто збираю из разных часток библиотеки и спробую физично разом скомпоновать эту коллекцию. Вось. Так что мы мусим зрабіць, гэта, як таксама Наталья уже это сказала, зрабіць доступнай эту коллекцию, змест этой коллекции для навукоўцаў, для даследнікаў, наладзіць контакты з іншымі інстытуцыямі як у Беларусі, так і у замежжы, не толькі беларускімі інстытуцыямі, але і акадэмічнымі коламі і ў Еўропе, і ў Брытаніі, і ў Злучаных Штатах, у Канадзе, па ўсім свеце, дзе ёсць славістыка. На вялікі жаль, на сённяшні момант, пасля смерці айца, гэтыя контакты вельмі незначныя, тому што большасць гэтых контактаў было на персанальным узроўні, а не на інстытуцыйным узроўні. Значыць, як інстытуцыі мы мусім наладжваць гэтыя контакты. Ну, больше я фактично пасля таго, зноў жа, пасля таго, як такія спецыялісты, як Наталья і спадар Вітаўт, усё гэта опісалі, мне больше няма што сказаць. Дзякую. Дзякуй вялікі. Кароліна Мацкевич, даследчыца хэбрэйскай Бібліі, сябра апекунскай рады бібліятэкі. Кароліна, калі ласка. Вітаю ўсіх. Гэта вялікая радасць бачыць, што столькі людзей прыйшлі адсвяткаваць з намі гэтую слаўную гадавіну, наш юбілей. Гэта сапраўды юбілей не толькі для Скарынаўкі, гэта для вялікага асяродку, які яна стварыла за 50 год свайго існавання. І згадваючы маё першае знаёмства з бібліятэкай, я, вось як Ірына, потрапила у бібліятэку ў 92-м годзе, і нас, дзякуй Ірына за згаданы боршч Гая Пікарды, які суправаджаўся запісам фальклорных спеваў брэтонскіх сёстраў Гуадэк. І кружэлка гэтых спявачак у мяне дагэтуль захоўваецца як тастамент ад спадара Гая. Усе гэтыя гады пасля, што я жыла ў бібліятэцы, для мяне найперш яна была асяродкам. І вось тут ёсць для мяне два вельмі важныя аспекты, чым ёсць бібліятэка. Яна ёсць і калекцыяй, і асяродкам. Людзі, якіх яна прыцягвала цягам гэтых 50 гадоў і працягвае прыцягваць, гэта культурная эліта, гэта грамадскія палітычныя дзеячы, гэта дыяспара, гэта людзі з Беларусі. Мне вельмі цікавае параўнанне, метафора, якую ўжыў Уладзіслаў Гарбацкі ў сваім учарашнім артыкуле ў «Новым часе». Ён напісаў віншавальны артыкул пра Скарынаўку, назваўшы яго «Святло беларускай ліхтарні з Лондона». Для мяне гэта вельмі прыгожы вобраз. І тое, што бібліятэку стварылі святары, гэта святло, святарства, асвета, гэтыя паняцці заўсёды ішлі разам. І Скарынаўка ўвасабляе іх усе. Цяпер, каб не затрымлівацца доўга, бо я яшчэ вельмі хачу пачуць верш спадара Уладзі Арлова. Якія стаяць пытанні перад апякунскай бібліятэкай? У нас іх шмат, у нас шмат практычных пытанняў. Як забяспечыць фізічныя умовы, патрэбныя для захавання калекцыі? У нас ёсць праграмныя пытанні. Якой будзе бібліятэка? Ці застанецца яна, ці будзе яна мемарыяльнай бібліятэкай? Ці будзе яна пашырацца і адбіваць працэсы, рэагаваць на працэсы, якія цяпер віруюць у Беларусі, у беларускім культурным і грамадскім жыцці? Адказы шмат на гэтыя пытанні залежаць ад таго, якія карыстальнікі будуць у Скарынаўкі заўтра, на каго мы арыентуемся. І вось адна з нашых задачаў — гэта служыць беларускай супольнасці на Захадзе.
апошнім часам вельмі заўважна, як узрасла цікавасць да Беларусі і сярод беларусаў замежжа, і сярод брытанскай супольнасці. Нам даводзіцца нашмат часцей паказваць людзям бібліятэку і музей, і нашмат часцей цяпер нам даводзіцца чуць вось такія захопленыя словы: а гэта ж усё нашае. І часам ад людзей, якія ўжо шмат гадоў жывуць у Брытаніі і толькі ўпершыню цяпер знайшлі сваю дарогу да нашай беларускай вёскі. Важнае пытанне, як бібліятэка далей будзе спрыяць акадэмічным даследаванням Беларусі на захадзе. Мы тут працягваем традыцыю папярэдніка. Ужо казалі пра канферэнцыі, у якіх бібліятэка прымае ўдзел альбо ладзіць сама. Апошнім часам у нас было вельмі шмат юбілеяў. У нас было 500-годдзе беларускай бібліі, 100-годдзе БНР, 100-годдзе Віцебскай школы, 100-годдзе слуцкага паўстання. І вельмі цікава, як пад кожную з гэтых імпрэзаў у нас знаходзіліся матэрыялы, дакументы, каб стварыць тэматычныя выставы. І Скарынаўка, яна проста, яна бясконцая, у ёй яшчэ столькі ўсяго, чаго мы не ведаем. Калі вось не так даўно памёр Барыс Забораў, і я хацела штосьці напісаць пра яго у блогу, і я пачала падымаць кніжкі, якія аздобіў гэты выдатны мастак, ілюстратар. Гэта пачыналася з такіх савецкіх індустрыяльных нейкіх альбомаў, дзе, можа быць, Заборавым была зробленая адна маленькая застаўка, але гэтая застаўка мяняла цалкам выгляд кнігі. І вось матэрыялаў для выставы Заборава ў нас таксама каля 20. Таму Скарынаўка сапраўды не перастае здзіўляць. І апошняе, што я хацела бы сказаць, гэта каб па-сапраўднаму быць уключаны в акадэмічную сферу, нам все ж таки не стае каталогу. І было шмат спробаў стварыць каталог, пачынаючы ад карткавага каталогу на самым пачатку, і некалькіх спробаў стварыць электронны каталог. Отец Александр класіфікаваў, упарадкаваў калекцыю паводле сваёй сістэмы, і ён заўсёды ведаў беспамылкова, дзе шукаць якую кнігу. І без ягоных ведаў, дакладных, дэталёвых, нам вельмі цяжка адказваць на запыты. І таксама вельмі хацелася б, каб бібліятэка нарэшце магла пазычаць кнігі, каб людзі маглі браць кнігі з сабой да хаты. Для гэтага нам таксама патрэбны каталог. І таму вось цяпер пачалася гэтая праца. Дзякуючы нашым сябрам тут прысутным з Беларусі, мы пачалі і ўжо занеслі ў каталог 10% нашай наёмнай калекцыі, 3000 кнігаў з 30 тысячаў ужо занесены ў каталог. Мы спрабуем знайсці больш валанцёраў, як мы часта кажам, жніво багатае, работнікаў мала, але мы спадзяемся, што мы зможам заахвоціць больш людзей, якія будуць прыходзіць дапамагаць Скарынаўцы. І на завяршэнне я хацела згадаць тых людзей, якія дапамаглі нам арганізаваць гэты юбілей. Вялікі дзякуй Сашы Белавокай за тое, што яна проста стварыла фантастычную візуальную такую афарбоўку юбілея, за гэты шыкоўны відэаролік, за банеры на нашым вэб-сайце. Вялікі дзякуй нашай нязменнай валанцёрцы Ганне, з якой мы разам працуем над каталогам. І ўвесь час адна да адной бегаем дзяліцца нейкімі знаходкамі. Дзякуй беларусам дыяспоры, якія прыходзяць на талокі, каб парадкаваць тэрыторыю бібліятэкі. Дзякуй усім ахвярадаўцам, якія цягам дзесяцігоддзяў падтрымлівалі фінансава існаванне бібліятэкі, шмат з якіх тут прысутныя сярод нас. Дзякуй усім вам, хто прыйшлі і падзяліліся сваімі думкамі і віншаваннямі. Вялікі дзякуй. Дякую вялікі. Зараз пра ахварадаўцаў. Ярык Крывой, калі ласка. Дякую вялікі, Джим. І я бы хацеў таксама некалькі словаў сказаць, як адзін з сяброў бібліятэчнай рады.
І у першую чаргу падзякаваць Караліну, якая сціпла не ўзгадала пра сваю ролю, якую яна адыграла ў арганізацыі гэтай падзеі, Джиму таксама за мадэрацыю. Некалькі словаў скажу пра свой досвед з бібліятэкай. Для мяне ў гэтым годзе таксама юбілей, бо споўнілася 20 гадоў з таго часу, як я першы раз завітаў у бібліятэку, пазнаёміўся з айцом Александром, пазнаёміўся з Джимом. И я хочу сказать, что мы можем уже на сегодняшний момент докладно сказать, что отбылся уже переход от старого поколения до нового поколения. И библиотека не только протягивая то, что робили наши попередники, отец Александр, бискуп Сипович, але нават робяць больш у некаторых галінах. І магчыма, гэта не так відавочна з бібліятэчнага сайта, ці з тых прамоваў, якія мы сёння чулі, але узгадаю толькі некалькі рэчаў, якія робяцца. Актыўна ствараецца каталог бібліятэкі, пра які ўжо казала Караліна, над архівамі працуюць пад кіраўніцтвам айца Ігара. Таксама мы плануем абнаўленне сайта. Бібліятэка падпісаная на шэраг перыядычных выданняў, і часам людзі прыходзяць і карыстаюцца імі, напрыклад, дзіцячымі кнігамі. Бібліятэка удзельнічае ў рэгулярнай канферэнцыі як соарганізатар, якая арганізуецца за універсітэцкім каледжам Лондона. І бібліятэка з'яўляецца базай таксама для Journal of Belarusian Studies, якая гэта асноўная публікацыя пра беларускія даследаванні на ангельскай мове ў свеце. Таму я лічу, што гэты пераход адбыўся паспяхова, і ўсё з часам гэта стане яшчэ больш відавочным. Таксама працягваем запрашаць даследчыкаў спыняцца ў бібліятэцы і працаваць над сваімі даследаваннямі. І я бы сказаў, што гэта, напэўна, самая жывая з усіх беларускіх арганізацый у Великабрытаніі, бо кожны дзень у бібліятэцы ёсць даследчыкі, ці яны працуюць над сваімі даследаваннямі, ці яны працуюць над каталогам, то есть заўсёды ёсць у бібліятэцы жыццё. І для таго, каб нам далей развіваць бібліятэку, важна падтрымка. У тым ліку падтрымка нават невялікімі сродкамі, якія могуць ахвяраваць людзі, ну, у першую чаргу, хто жывуць за межамі Беларусі, хто могуць гэта дазволіць. І я ў чат дадам спасылку на нашу кампанію па збору сродкаў, і хто можа, калі ласка, ахвяруйце. І таксама, як Караліна казала, мы шукаем валанцёраў, таму калі вы ведаеце людзей, маладых, немаладых, якія хацелі б далучыцца да працы бібліятэкі, не абавязкова фізічна прыходзіць у бібліятэку, але, напрыклад, віртуальна можна працаваць. Скажам, у нас ёсць шэраг матэрыялаў, якія ўжо адсканаваныя, і нам іх трэба апісаць і выкласці ў каталогі, то, калі ласка, звяртайцеся альбо да аднаго з апекуноў бібліятэчных, альбо напішыце на e-mail бібліятэкі. Дзякуй вялікі за ўвагу. Дзякуй вам, спадар Ярек. Зараз, Ладзя, час на верш. Дякую, Дзим, дорогий. Я обещал прочитать верш «Библиотека імя Скарыны» у Лондоне. Вечер, які бавіш удвоих с хронікай еўрапейскай сарматыі 1581 году віцебскага коменданта Александра Гваніні, не вяшчуе нічога апрача ленаватай чародкі думак пра ўвішнага італійца, што з маўклівага дазволу Кліо беспардонна спісваў у свайго падначаленага Мацея Страйкоўскага. Абвінавачанне ў плагіяце здымаецца з прычыны даўніны. Зялёны авал святла на велічным стале, вартам штабу маршала Нея, дзе шарыкавая асадка на месцы цяжэзнага каламара з пазалочанымі музамі і гусіным пяром выглядае як міні-свіца на шчодных клубах каралю Боны. Легкадумныя дыалогі з героямі гравюраў на ломкіх аркушах інфоліо, колеру леташняй аўсянай саломы. Вялікаму князю Альгерду можна выказаць шчырае спачуванне, калі летапісцы, як зазвычай, не ўводзяць нас у зман, што ён не ведаў смаку перабрадзілага вінаграднага соку. У Віценя ніхто не замінае запытацца пра эпікурэйскія вусы карчомнага заўсёдніка, а яго моць Кіргайла няхай узгадае, як полацкія месцічы прывязалі яго задам наперад да старое кабылы. Хабен слова фаталі Беллі,
аздобленае пацінаю выслоўе таксама гучыць легкаважна. І раптам ад паліцы з гатычнымі шрыфтамі вее трывожны ветрык. Тамы ў ціснёных пераплётах спакваля поўняцца непрыхільнасцю. Альгерт на тытульным аркушы пагардліва падцінае вусны, Свідрыгайла выцягвае з стула стралу, нічого добрага не абяцае насуплены пагляд Вітаўта. Цяжкія завесы набываюць з ячэўку скульптурную рэльефнасць. Іх хочацца падняць, каб пераканацца, што там сапраўды пуста, але лепей пакінуць гэтыя падазроныя складкі ў спакоі. Стары лонданскі дом абуджаецца якраз у тую хвіліну, калі ты неабачліва аказаўся ягоным закладнікам. Дом, які прасцюжана ўздыхае, які бярэ ўнізе нечай рукою тэлефон, прымушаючы ўявіць стол бастыёнам і пасунуць бліжэй сціплы томік інкварто пад даўжэзнай барокавай назваю «Собрание припадков краткое, etc.» Здаецца, адзіную кнігу, выдрукаваную па-беларуску за ўсё доўгае 18 стагоддзя. Факт, безумоўна, з гаркавым прысмакам, хоць стагоддзя ўсё спрамінула немарна. Нешта дзеецца з часам, стагоддзя набываюць розную працягласць і шчыльнасць, што самае небяспечнае пачынаюць дыфузаваць, у выніку чаго твой 1994 можа апынуцца дзе-небудзь паміж вялікай французскай рэвалюцыяй і Луі Філіпа. Каб упэўніцца, што змены яшчэ не зрабіліся незваротнымі, ты асцярожна сустракаешся вачыма з люстрам кніжнай вітрыны. Павагаўшыся, люстр пацвярджае: гэты чалавек пакуль што спіць. Дякую вялікі, дякую вялікі. Я, дорогие сябры, хочу сказать, что першым чытачом гэта верша быў незабыўны, згаданы ўжо тут Ірынай Дубінецкай Кастусь Акула, якому я удзячны за свае першыя прыезды ў Скарынаўку. Верш гэты існуе ўжо на 5 мовах, як бы праслаўляючы бібліятэку Скарыны, дзякуючы перакладчыкам, але бібліятэка працягвае натхняць, і зараз дарагі гаспадар Джым, які пераклаў ужо і краіну Беларусі, Вялікае княства Літоўскае, яшчэ адну маю кнігу на ангельскую мову, якая, я спадзяюся, выйдзе. Зараз гаспадар Джым, не ведаю, з удзячнасцю ці злосцю перакладае яшчэ адзін мой тэкст, які называецца «О полночи в лондонскім доме». Джым, я зычу табе поспеху і разлічвай на маю усялякую дапамогу. Дзякуй Скарынаўскай бібліятэцы за натхненне. Дякую вялікі. Переклад будзе. Честная пионерская будзе. Зараз слово попросил профессор Владимир Снапковский. Дамо слово. День добрый, уважаемое господарство белорусское у Великобритании. День добрый, господари, які прийняли белорусскую диаспору у Великобритании. Ну и, конечно, все остальные белорусы в свете, які присутничают на нашей конференции. Некалькі слов про свои ураження у праці бібліятэцы, з якой я познаёміўся у 1996 годзе. Калі адбывалася моя стажировка в рамках программы «Темпус» Европейского Союза, вот тады на тыдзень я завітаў у Лондон, и гаспадар Александр Натсон мяне частаваў рознымі гатункамі сыра і вітаў, вельмі такі прыемны сабака быў, вось, памятаю я яго. Потым неаднаразова у 2003 годзе я быў рад сустрэцца з Міколам Пачкаевым і Денисом Кривошеевым, маім студэнтамі, выпускнікамі БДУ. Ну, в 18-19 зноў у рамках программы «Мост» я наведал Лондон и был вельми рады працаваць у бібліятэцы. Чаму оказалася, так сказать, место Лондон центром сбору белорусской литературы в Европе? Ну,
может быть, у Германии, в Мюнхенской Ост-Европа вось вельмі багатая бібліятэка, дзе я быў, вось, але там все ж таки не атрымалася. Напэўна, ёсць добрыя зборы беларусікі у Парыжы, але вось атрымалася так, што ў Лондоне у цэнтры аказалася беларуская літаратура, кніга. Вось, і гэта, напэўна, сведчыць пра тое, што англамоўны свет і Злучаныя Штаты, Великабрытанія тут праз Атлантычны акіян злучылі, вось, і з тым, каб беларусы маглі, і ўсе даследчыкі Беларусі маглі прыязджаць у Лондон і знаёміцца з гэтымі зборамі. Ёсць у Лондоне яшчэ адзін выдатны збор, гэта беларусістыкі, гэта Інстытут усходнееўрапейскіх і славянскіх даследаванняў. І вось несумненна даследчыку трэба, які хоча у Лондоне узнаць пра Беларусь, трэба працаваць са зборамі гэтых двух бібліятэк, несумненна. Што хацелася б, каб у Лондонскім універсітэце, магчыма, у гэтым інстытуце паявіўся аспірант, які, напэўна, англамоўны ці жыхар, грамадзянін Великабрытаніі, можа быць, з іншай краіны, які б займаўся праблемамі Беларусі. Вось гэта патрэбна нам, патрэбна і вам. Вось. І праводзіў даследаванні, вывучаў бы беларускую дыяспору на прафесійным узроўні. Я думаю, вось вы там павінны гэта разумець і нейкія, так сказать, намаганні прыкладаць. Мы тут, конечно, садзейнічаем, і гэта гонар для нас перадаць кнігу сваю у Скарынаўскай бібліятэцы, і заўсёды гэта радасць, што гэта кніга прымаецца, яна карыстаецца попытам. Ну, хацеў бы закончыць успамінамі Владимира Орлова, які пра Фіншлі сказаў, што гэта тое месца, якое ён заўсёды рады наведваць, і гэта адно з найлепшых мест у свеце. Цытата Владимир. Вось. Напэўна, і для нас вось гэтае месца вельмі прыемнае, але калі мы наведваем нешта за межамі радзімы, тады мы лепш разумеем і важнасць сваёй радзімы. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Владимир. Я хотела дадаць на завяршэнне, што тое, што прапаноўвала спадарыня Гардзіенка, гэта вот стварэнне зборніка, альбо ўспамінаў, альбо акадэмічных артыкулаў. Гэта сапраўды цудоўная ідэя, і я спадзяюся, што з гэтай нашай сённяшняй сустрэчы можа паўстаць такі зборнік. У апякунскай радзе мы арганізуем збор прапановаў на артыкулы, на ўспаміны. Гэта вельмі каштоўна, каб тыя, хто стаялі ля пачатку бібліятэкі, падзяліліся сваім досведам, сваімі ўспамінамі, а таксама тыя, хто цяпер працуюць з ёю. Таму, калі вам цікава прыняць удзел у такім выданні, калі ласка, паведамляйце нам, пішыце на скарынаўку, мы будзем вельмі рады. Дзякуй вялікі. Спадарыня Івонка, калі ласка. Хотела выказаць мою удзячнасць за гэта, што запрасілі, маю вялікую прыемнасць тут быць з вами. Сапраўды напоўніла сэрца шчасцем. І спадзяюся, што вы будете яшчэ доўга-доўга нас цешыць так вашай працаю і не толькі цешыць, а быць такімі важнымі ў жыцці не толькі беларускай дыяспоры, але таксама беларускага народу нагул. Дык вялікі дзякуй усім вам, вельмі удзячная. Всього найлепшого. Дзякуй, спадар. Вера, а вы хочете говорить? Дякую вялікі, і гэта была, сапраўды такая вельмі цудоўная падзея ўсіх забачыць, бо аб некаторых людзях я толькі слыхала, нешта чула, але я ніколі нікога так не бачыла, каб усіх разам. Дякую вам вялікі. Дякую. Дякую. І ад мяне дзякую ўсім. Калі ласка, абавязкова, Марія. Мария Мицкевич.
Я хацела ўсіх павіншаваць з гэтым святам. Для мяне яно вельмі паважнае. І ўсе апошнія гады я вось якраз вельмі ўдзячна, што Якуб Колас, мой дзед, адкрыўся для мяне з іншага боку. Вось ад гэтай цэнзуры, гэтага ўсяго я вельмі ўдзячна знайсці там і рукапісы, і кніжкі, і айцу нацыну. І сёння якраз у нас падвойнае свята, не толькі бібліятэка, але сёння 100 год вяртання Коласа на радзіму. І вось вельмі цікавы дакумент ёсць бібліятэкі, якраз ліст для начальніка станцыі захоўваецца ў бібліятэцы, каб яму даць цяплушку вярнуцца на Беларусь. Таму вось гэта свята сённяшняе для мяне падвойнае і бібліятэка, і вось вяртанне Коласа на радзіму. Дарэчы, вось была канферэнцыя у бібліятэцы нацыянальнай, я там рабіла даклад, а друкаваная рукапісная спадчына у бібліятэцы імя Скарына Коласа. Таму вось працягваецца мая праца таксама. Дзякуй за цудоўную сустрэчу, убачыць усіх вас. Тут для мяне вялікая прыемнасць. Вельмі рады вас бачыць, Марія. Я хотел додать, как бы, вельми корисна порада, мы тут почули, как бы, протягивали их нам давать, бо мы тут в Британії, как ми своїм таким саку не варилися, ось коли у якої ідеї про стратегічні накерунки бібліотеки, коли ласка. Ко мені чекати ще 50 годів, щоб почути які ось поради, там, ці Наталі, ці сподіваю. І ось, коли ласка досилайте, вельми, як кажуть, це welcome всіх від людей, особливо за межами Британії. Ось, в яким стратегічним накерунку бібліотека повинна рухатися. Це нам буде вельми цікаво. Ось, я б хотів це сказати. Ми відкриті для пропанову. Дякую, дякую. До наступної зустрічі на секунду. До речі, віншування з клуба Жевжика. Дякую за це. У Німеччині. У Німеччині, так. Лізавета просить слова. Ад часу я просто хотела падзякаваць вас усіх за гэтую вельмі шчырую, вельмі цёплую сустрэчу, за ўсе ваши намаганні на працягу ўсіх гэтых год, за захаванне беларушчыны, беларускай літаратуры, культуры Великобрытаніі. І таксама хацела бы падзякаваць ад імя нашага таварыства, беларуска-дацкага таварыства культуры, за натхненне, за падтрымку таксама наших намаганняў, бо мы тут пачалі ствараць невялічкую сваю калекцыю і вельмі ўдзячны за данаты, за кнігі, якія мы таксама ад вас атрымаць, каб беларусы, якія жывуць у Даніі, таксама маглі мець магчымасць знаёміцца з літаратурай. І, дарэчы, у нас у Копенгагене, як мы ведаем, ёсць таксама копія, ёсць экземпляр скарыноўскай кнігі, і мы, конечно, будем рады бачыць у вас, калі будзе такая магчымасць, наведаць Копенгаген і пабачыць гэту кнігу таксама. Дзякуй. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Яшчэ. Два Ігоры. Я хочу яшчэ сказаць про яшчэ один юбілей, таксама 50 гадоў адной кнігі, сёлета спаўняецца, і гэта кніга вельмі моцна звязаная са Скарыноўскай бібліятэкай. Калі Вера Рыч апублікавала ў 71 годзе сваю анталогію «Як вада, як огонь», гэта першая анталогія беларускай паэзіі ў перакладзе на ангельскую мову. У падзяках там адзін з першых радкоў гэта беларуская бібліятэка ў Лондоне, але яна таксама ў падзяках напісала, што над гэтай кнігай яна працавала 18 гадоў. У прынцыпе, гэта якраз сколькі Вера Рыч была звязана з беларускай супольнасцю ў Лондоне яшчэ да 1971 года, і гэта столькі, сколькі гэта бібліятэка, гэты кнігазбор і людзі вакол якога, якія былі вакол гэтага кнігазбора, там былі разам з Верай. Так што гэта помнік такі развіццю беларускай супольнасці тут у Лондоне, увогуле ўсёй беларускай справе. Калі вы хочаце пачытаць пра гэту кнігу на Вікіпедыі, Тарашкевіца і па-ангельску цяпер вось толькі быў створаны вельмі добры артыкул якраз. Дзякуй. З'явілася вельмі прыемнае паведамленне ад спадарыні Вольгі Кірзюк, Джим, у чаце. Так. Я сейчас прочитаю. Best wishes from the British Library. Please keep in touch with Katie McElvenny, curator of Belarusian collection. Так, будем тримати контакт.
Ну, застається сказать о тебе великий дякую за терпение со мной. Я старший не вельми добрый, что дотычется техники. Все сказано. Так, так. Дякую великий. До побачення.